А тут по волосам все хорошо. Ну, как обычно, делаем акцент больше на губах. Чырвоная помада у тон манікюр, а ў адзенні акцент на кветкавы прынт з сэнсам. Васілёк, дарэчы, сімвал маладосці. Адна з самых маладых удзельніц народна-вакальнага ансамбля «Узоры» ўжо практычна ўжылася ў ролю купаленкі. Я представляю Купалинку. Это одна из главных героинь белорусской мифологии. На Александрийской сцене мы пройдем с сошествием, будем радовать людей на своем гомельском подворье. Вот, очень волнуемся, переживаем, репетируем. Свята купальня захоўвае традыцыі і сімвалізм. Ідэя фестывалю ў легендарным шклоўскім аграгарадку аб'яднацца вакол агульнай гісторыі, культуры і каштоўнасцей. Гомельскія артысты да выхаду на Александрыйскую сцэну практычна гатовы, пакуюць чамаданы і коробкі з рэквізітам, але асноўны багаж музычны, і ён з сюрпрызам. Вядомы расійскі хіт у выкананні гомельскіх артыстаў атрымаў другое жыццё і новае гучанне, прычым на беларускай мове. Мы специализируемся, в принципе, в разном направлении. Это и поп-музыка, и народная музыка, и, соответственно, кавера вот мы сейчас делаем. То есть разный формат. Мы участвуем в разных фестивалях, конкурсах. В Александрию мы едем впервые, но очень интересно. Мы берем, в принципе, современные песни, ретро-песни, то есть то, что нам нравится. Переделаем текст на белорусский язык. Есть люди, которые нам делают аранжировку, соответственно, также в белорусском стиле. И вот одно на другое, и получается такой замечательный кавер. Калектыў створаны яшчэ ў 72-м годзе. Працуе не толькі ў абноўленым складзе, але і рэпертуар перыядычна падстройваюць пад сучасныя тэндэнцыі і музычную моду. Публіка прагне новых кавер-шоу. І пакуль згенераваны вобраз Канье Уэста асвойвае трэндавыя хіты Шатунова, гомельскі кавер-бэнд нясе ў масы родную мову. Мы чуть-чуть стилизуем в белорусском стиле, потому что мы выступаем не на молодежных площадках, мы иногда выступаем на мероприятиях, которые люди более взрослые, и для которых нужно не только вот эти вот ритм, бас и все остальное, для которых нужна все-таки душа и вот эта частичка белорусости, которая обязательно должна быть в песне. Давай приоткроем немножечко тайну, не будем говорить, что же мы делаем сейчас за кавер, но мы сделали в таком рок-формате его, и у нас будут гитары, то, что очень-очень хотелось. Да, будет небольшая вставка, роковая, драйвовая и отрывная. Так что мы будем белорусочки, но чуть-чуть в рок-стиле. Няма сумненняў, што гомельскіх артыстаў атрымаецца ўразіць гасцей і ў Александрыі. Ну а фестываль, дарэчы, ўжо 17-й па ліку адбудзецца 11-12 ліпеня. Туды з'едуцца артысты, музычныя калектывы і майстры народна-мастацкіх рамёстваў з усёй краіны. Падвор'е Гомельшчыны прадставіць 35 дэлегатаў. Будуць і госці з Расіі. Арганізатары фестывалю абяцаюць правесці яго з размахам. У праграме рэканструкцыя старажытных абрадаў купальня, канцэрты, кірмаш рамеснікаў і феерверк. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».